У гэтым рамане я вярнуўся ў гады, у якія жыў Купала, пісаў і ў якія ён загінуў. І гады гэтыя прыпалі ў асноўным на часы сталінскіх рэпрэсій. І я думаў, што я пішу гістарычны раман. Калі я яго сканчаў, ён стаў ужо актуальны. Таму што зноў пачалося тое самае, што было тады. Рэпрэсіі, катаванні, пераследы, турмы. Роман Гэй Бен Геном я хочу написать довольно давно, все не доходили руки, а докладней не было во мне столько всего нарихтованного, как выплюнулось, с энергетикой за край. Потому что для меня что верши, что проза, когда я свою энергетику туда не укладаю, она дистанционная. Купалу я не хотел вывести у інший космос, коли хочеться, доволі давно. От того масштабу, який існує сьогодні у купалознавстві, у воспоминах, мені не хапає. Він ніякий не живий там. От стоїть, як биться помник у скверику. А ён усё ж Купала, національний гімн. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Яна пяе, цалуецца у скверы, венком купальским по Дняпрыплыве. Живе в надії любості віри, у наших серцях Беларусь живе. Живе в надії любості віри, у наших серцях Беларусь живе. Ось я зараз якраз на тым месцы, дзе частенько бываў, там вот Союз письменников польских, Дом літэратара у Варшаве. І яшчэ ёсць одна вельмі істотная рэч у Лёсі Купалы, гэта ягоная загадкавая смерць. Нідзе нейкай паперы, дзе можна было дазнацца, як яно ўсё было, я не знайшоў. І раптам я падумаў пра тое, а што я, уласна кажучы, шукаю? От для чаго мне трэба ведаць, як яно ўсё сталася? Калі ёсць таямніца, і гэта вельмі важная таямніца у życiu i śmierci wielkiego człowieka. Szanowni siebry, witam Was serdecznie u Białoruskim Domie. Mnie zawód Jarosław Iwaniuk, ja oznaczałem fond komunikat.org, jaki wydał nowy roman Władimira Nieklajewa Gej Ben Ginom. Kniha nie zmogła wyjść u Białorusi po politycznych przyczynach, тому my wyraszyli nadrukować je u Polszczy. Гэй Бен Геном з івриту гэта гіена вогнена, гіена агніста, так, гіена агніста по-польску. А попросту пекла. Я сьогодні бачу, у часі презентації один чоловік стояв з телефоном на сувязі і про скайп показував людям у Білорусі те, що відбувається, своїм сябрам, певно, нейким. І калі гэта немагчыма зараз зрабіць тэхнічна, праехацца Владимиру Прокоповичу по Беларусі, то ёсць маса магчымасцяў чытаць яго і бачыць запісы, допустим. Белсат робіць вялікі рэпартаж, можна будзе паглядзець. Больш чым 20 гадоў назад я тут быў з Сакратам Яновічам, пісьменнікам беларускім у Польшчы, вельмі таленавітым чалавекам, і тады ўжо абазначалася тэндэнцыя да скарачэння беларускай мовы тут у школках на Падляшшы і ў гэтым ліцеі, а цяпер яна ўжо абазначылася трывала, і тут нічога няма дзіўнага. Без падтрымкі беларускай дзяржавы, без яе зацікаўленасці ў тым, каб тут на Падляшшы заставалася Беларусь, конечно, ўсё гэта сыдзе. Вельмі важная сустрэча. Гэта чалавек-легенда, чалавек вельмі важны для беларусаў, але таксама для беларусаў Польшчы, таму што мы глядзім на яго як на нейкага такога туза, так? На нейкага чалавека, які вядзе народ не толькі як палітык, але таксама як паэт, як пісьменнік, які мае цудоўную беларускую мову, які таксама сам як чалавек
człowiek wielmi ciekawy. Bielsk Podlaski to taki niezwyczajny город u Polszy, który nie mógłby nie być na dorozie Władimira Nieklajewa, kali on przedstawia swój nowy roman. U Bielsku Podlaskim żyje białoruska mniejszość, która tu zawsiody przeżywaje. Jest to, że Białorusy, którzy przyjechali jak diaspora. Выдать роман і раней было непросто, але гэтым разам мне просто это не ўдалося. Хоць я нават звярнуўся у дзяржаўнае выдавецтва, у мастацкую літаратуру. Ясная справа, што там атрымаў я адказ адпіску. Таму узнікла вот эта ідэя выдання кнігі за межамі Беларусі. А пасля узнікла вот ідэя і яе прэзентацыі у той краіне, дзе яна выйшла. Чаму? Таму што тут раптам аказалася беларусаў 200 тысяч. Причем тех белорусов, которые читают. Самое главное, что для меня было, это атмосфера сама того, что отбывалось. Вот мы сустракались с одного боку. Я слухаю эти расповеды, кольки драм, трагедий человеческих, зламаних лёсов. Ни за что, ни про что людей просто выкинули з родных гнездов. Глядять так, как быццам вот я... паколькі я там некалі палітыкай займаўся там. Нешта магу зрабіць, змяніць сітуацыю. А што я магу, калі я у той самай сітуацыі, што яны? Толькі прыняць волю да сэрца. Жаліліся так, але не так, што дапамажы. Дай там мне ці грошы, што жаліліся, каб проста паспачуваў, каб адчуць, што я з імі, разумееце? З пачуццём гонару, годнасці это ўсё было. Іх назвалі лішнімі людзьмі, это лепшыя людзі, а не лішнія людзі.